У цэнтральнай зале дома грамадзянскіх абрадаў літаральна няма дзе яблыку ўпасці. Тут сустракаюць маленькіх гасцей. 18 немаўлят, якія нарадзіліся ў дзень міру, 12 дзяўчынак і 6 хлопчыкаў. Тых, хто першымі пры нараджэнні атрымаў статус міратворцы, сёння ўжо 10 гадоў. Яны таксама тут. Усяго ж у вобласці сёння 530 дзяцей міру. Главное наше пожелание этим детям, чтобы они были здоровыми в первую очередь, чтобы они жили в мире с самим собой и с окружающими, чтобы мир в душе был у этих маленьких детей. Если человек живет в мире с собой, значит, он будет мирным в семье, он будет мирным в обществе нашем, а значит, он действительно будет расти настоящим миротворцем. Гэтая вераснёўская дата стала асаблівай і для сям'і Людзьмілы Навумчык. У яе 5 дзяцей, і, што дзіўна, двое іх са статусам міратворцы. Старэйшы з хлопчыкаў Лёша і маленькая Вея нарадзіліся ў дзень міру з розніцай у 12 гадоў. Всякое бывает. И дерутся, и мирятся. И... А что самое главное в вашей семье? И что для вас семья? Счастье. Счастье, здоровье. А все остальное приложится. Главное, чтобы здоровье было и чтобы дети росли. У сям'і Галоўчык мужчынскае царства, жартуе мама Анастасія. Старэйшаму Мацвею год і 8 месяцаў, а вось малодшы Арсений стаў дзіцём мира. Нормально, хорошо, не обижаем. Хорошо она себя чувствует. Защищенный. Ну, пока мужской, может, потом когда-нибудь и женский будет коллектив. Еще пополнится. Пополнится, ну, когда-нибудь, в ближайшем будущем. Ім нават няма месяца, а ўжо ўскладзена вялікая місія быць дзіцямі міру. Ці атрымаецца? Абавязкова, абяцаюць бацькі. Яўгенія Мароз, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».